Телемарафон «От сердца до сердца» на телеканале «Беларусь-4 Брест» набирае обороты. Нагадаем, сённяшнія адрасаты дапамогі тэатр «Глорыя» Жабінкаўскай школы-інтэрната для дзяцей з праблемамі зроку, а таксама юныя таленты з розных куткоў рэгіёна. Дзеці з абмежаванымі магчымасцямі, але з неабмежаванымі творчымі здольнасцямі. У прамым эфіры госці і спонсары телемарафону дапамагаюць здзяйсняць запаветныя мары дзяцей. Так хлопчык з аўтызмам Матвей Вільгас практычна не размаўляе, але ўсе свае эмоцыі выказвае ў фатаграфіі. Мару хлопчика фотоаппарат здійснила предприемство «Компа». Здорово, когда нам позвонили и рассказали про всю эту идею. У нас даже на слезы пробило и меня, и бабушку нашу, потому что было очень приятно. А когда нам сказали, что у нас есть подарок, что нам его подарят, это было, конечно, ликование. Но я думаю, Матвей будет очень доволен. Я ему сказала уже, что у него будет фотоаппарат, но он его еще не видел. А яшчэ телемарафон здзяйсняе мару тых хлопчыкаў і дзяўчынак, якія вельмі жадалі апынуцца ў студыі прамога эфіру і паспрабаваць сябе ў ролі тэлевядучых. Юнай партнёршай вядучых телемарафону Кацярыны Страхі і Ігора Пашэчкі стала 5-гадовая Лиза Цупрык. У меня очень веселое настроение и очень веселые эмоции. Поздравляю всех детишек! Мы сегодня от души. Первый день июня. Праздник самый важный на земле. У студыі прамога эфіру тэлерадыёкампаніі «Брест» ужо пабывала шмат гасцей, прадстаўнікі ўлады, прадпрыемстваў і арганізацый духавенства. Размова о праблемах инклюзивной адукацыі, аб значнасці і неабходнасці дабрачынных акцый, аб міласэрнасці. То, что телерадиокомпания «Брест» проводит такой марафон, это заслуживает самого добрых слов и доброго внимания. И у меня самые искренние впечатления, самые добрые впечатления об этой акции, потому что, несмотря на то, что много государство оказывает поддержки детям, родителям, тем не менее, все-таки иногда некоторые из них действительно нуждаются в помощи. И не только государство. Вообще мы должны больше любить друг друга и оказывать помощь друг другу. Параллельно с телевизийной студией марафон ідзе на вулічнай пляцоўцы ў самым цэнтры Брэста на Савецкай. Свою лепту у агульную справу уносяць диджеи радио Брест и музыканты. Огромный привет всем и каждому, кто в данный момент находится на Советской. Можете подходить ближе, чтобы нам немножечко стало теплее. На музычнай пляцоўцы ў рэжыме нон-стоп і ўжо вядомыя артысты рэгіёна і, канешне, дзеці. Яны героі сённяшняга свята. Таксама на музычнай пляцоўцы працуюць валанцёры. Кожны жадаючы можа аказаць пасільную дапамогу дзецям з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. На працягу ўсяго дня ў будынку тэлерадыёкампаніі «Брест» працуе і адкрытая студыя, куды можна прыносіць падарункі. Далучайцеся да добрай справы. Телемарафон будзе доўжыцца да 10 вечара. Ужо праз некалькі хвілін у прамы эфір выйдзе трэцяя частка марафону з тэлевядучымі Алінай Лапінай і Паўлам Пчолкіным і, канешне, з іх юнымі сувядучымі.